Вітаем, сябры. Сёння дзень нараджэння чалавека, которому стаіць этот помнік. І мы падрыхтавалі яму чарговы падарунак і хочам узгадаць, што гэта за чалавек, якое значэнне ён мае для нас, для Беларусі. Ну, мы не забыліся, хто такі Ленін. Ленін — гэта нямецкі шпіён, тэарэтык краснага тэрора, экстрэміст і тэрарыста. Гавораць некаторыя, што Ленін стварыў Беларусь. Гэта не так. Ленін знішчыў Беларусь. Вось. Той каланіяльны варыянт БССР — гэта тое, што змаглі ўратаваць беларускія нацыянал-камуністы. Здавалася б, помнікі Леніну, як вы бачыце, у заняпадзе. І чаго ж ад гэтага яшчэ хацець? Але я маю нагадаць тую простую думку, якой карыстаюцца тыя, хто кіруе намі. Раз помнікі стаяць, значыць, вы згодныя з тымі злачынствамі, з тымі непатрэбствамі, якія прынесла нам бальшавіцкая ўлада. Вось. І з тымі метадамі, якімі мы кіруемся цяпер. Раней яны расстрэльвалі людзей, садзілі ў канцлагера ГУЛАГа, а сёння яны вось душаць нас этими хімічнымі прадпрыемствамі. Прынамсі, як у берозаўцы, мы атрымліваем ад іх ужо не кулі, а фармальдэгіды. Таму вось мы і Падарунак нямецкаму шпіёну. нямецкаму шпіёну.